Франтишек Богушевич, где черт не может, там бабу пошле. Один мужик ды добра жонкой ладил, а гэта ж черт у горле кость. И что ён только не робил, не звадил, и нема разберы, и злость. Черт с хаты вон иде, хвостом тревочи, жаль душ ему, а навіть стыд. Не раз не евши был, не спавши ночи, а скутку ниц себе обрыт. Калі глядеть, шкулдык, бабуся, якраз у тую вёску идеть. Чорт думае, дай бабе поклонюся, яна их пэўне развядеть. Прад баба чорт таким хорошим стаўся, аж вышчарыўся бабин клык. Чорт жаль свой рассказал и обяцаўся дать бабе пару чаровик. Як толькі муж ды жонку аддубася и прысягу по-свойму дал, а баба внет за деда узялася. Чорт бабу пэўне добра знал, яшчэ тагды, як яблык крала Эва у раі Божым дзесьці там, з таго праклятага праз Богом дрэва, што праз яго прапаў Адам. Вот бабка зараз штусь да жонкі на сакрэты. Давай хвалить, что добра так живут, что редко где знайсці такой кабеты, а лепших дык нигде не чуть. А можно бы и лепей навет жить, каб жонка ведала сакрэт, умела як на тое варажыць, яшчэ бы лепшы стаў яе дзед. Ёсць у мужчын на самым гарляку грубейшы валасок адзін, як спіць, згалі яго, і будзе да вяку слухмяны для цябе, як сын. Тут бабе жонка надала, что мела, и баба с Богом вышла вон. А жонка з радости и полудня не ела, что ж век жа будзе добрый ён. Мужик гарэ, а близко ля мяжы, а баба мимо ідзе, шкулдык и стала. Кажа, Божа, поможи, як трэба, отказал мужик. Ну, что добрага чуваць бабуся ў людях? Ай, чула дзесь я шмат, ці то казаць, ці не казаць, бо страх. Цяпер на брата ідзе брат. А жонкі вернай, где цяпер шукаць? І ў тваёй каханак ёсць. Змаўлялася, як поле будзеш спаць, дык брытвай табе зробіць штосьць. Сказаўшы гэта, марш у лес бабуся, як ліс. Лягла пад першы куст, ціхусенька ляжыць, хоць кашаль дуся, не пусти навет пар з вуст. А жонка з полуднём ляціць ад вёскі, схаваўшы брытву ў кішэнь, на обмешку поставила дарбоскі і кліча мужа, як штодзень. А ён хмурны штосьць і есть не надта хоча, а потым зараз лёг заснуць. Заснуў, а жонка ў кішані шамоча, дастала брытву і чуть-чуть. Га! Резать подло, як ты душагубка. Зарок, як ты шалёны бык. Дык вось якая ты, моя голубка. І дай біць жонку той мужик. Здзівіўся чорт, што баба так зрабіла. Узяў яго прад бабай ляк, цяжэнкі бабіны наткнуў на вілы. Здалёку даў, баяўся так, как баба яму і жыцця не струла, не нарабіла ў пекле штук, не набрахала б там, што чула, або што ён яе байструк. З тых пор, як чордзе не дарадзе, там слухае ён бабскіх рад. У бабскай круціцца грамадзе і ў пекле тым трымае лад.